Больш за 10 затрыманых, сярод іх былыя палітвязні. Частку з ізалятару перавялі ў СІЗА і вінавацяць паводле крымінальных артыкулаў. Падрабязнасці перадвыбарчай зачысткі ў Гомлі даведалася выданне «Флагшток». Пра іншыя падзеі дня ў аб'ектыве з вамі Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў нас. Менск і Маскву мае злучыць высокахуткасная чыгуначная магістраль. Чаму Расія укладаецца ў праект? Что мы получим на выходе, и если получим на самом деле. Потому что преимущество всех инфраструктурных проектов, что это возможность освоить большие деньги на всех этапах. Экс-міністра сельскай гаспадаркі Леоніда Зайца прызначылі адказным за будаванне кароўніка і даільнага блоку. Ці патрэбная ў такой справе персональная отказность? Развиваться надо, коровники надо строить, но инициатива должна исходить снизу. А снизу у нас не исходит инициатива, потому что там все временные. Беларускія дыпламатычныя сілы запусцілі стратэгічны дыалог з Канадай у плане падтрымання палітвязняў, незалежных медыяў і ўзмацнення санкцыяў. Ці не справакуюць абмежаванне глобальных праблемаў у свеце, пра якія Канадцы вельмі хутка могуць уводзіць індывідуальныя санкцыі супраць кампаніяў, напрыклад, якія ўдзельнічаюць у вайне. Яны гэта ўжо робяць, а наша задача проста рабіць так, каб гэта было эфектыўна і не біла па людзях. Савет міністраў вызначыў адказнага за будаўніцтва кароўнікаў у Аршаўскай раёне. Гэта ўжо былы міністр сельскай гаспадаркі, якога Лукашенка ў 2019 годзе пазбавіў пасады з-за кароваў у гной. Што цяпер можа азначаць такое прызначэнне? Падрабязнасці ў нашым матэрыяле. Посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная. 5 гадоў таму Леонід Заяц, на той момант міністр сельскай гаспадаркі, пасля візіту ў кароўнік застаўся без пасады. Цяпер жа ён, ужо чалец Савету Рэспублікі, будзе адказваць за ўзвядзенне такіх пабудоваў. Савет міністраў замацаваў за чыноўнікам будаўніцтва 2 кароўнікаў каля аграгарадка Межава ў Аршанскім раёне. Я предполагаю так, что Лукашенко таким образом просто показывает действующему министру сельского хозяйства, что для тебя есть замена, ну как минимум. А планы ўладаў на кароўнікі амбітныя. Чыноўнікі прапаноўваюць узводзіць цэлыя малочна-таварныя комплексы. Намеснік прэм'ер-міністра Юры Шулейка заяўляў пра пабудову до конца года 100 такіх аб'ектаў. Да 2030-го сучасныя ўмовы ўтрымання ўлады абяцаюць усім беларускім каровам. Пра гэта неаднаразова гаварыў і Лукашенко. За следующую пятилетку мы решим вопрос молочно-товарных комплексов. Дойное стадо, корова должна стоять в этом дворце. Але ці мэтазгоднае такое массовое будаўніцтва молочно-товарных комплексаў у Беларусі? У нас в сельском хозяйстве все временные. Условно, те же представители колхоза, нету хозяина на земле, который бы инициировал, что вот мне действительно надо, и под себя именно построить коровник. Да? У нас, да, все эти коровники типичные, типовые, скажем так. Комплексы тоже то, что сказали сверху, то и строим, а не то, что там надо условно внизу. І пакуль не развязаная адна з галоўных праблемаў у галіне – паморак буйной рагатай жывёлы. Гэтак пракуратура Стаўбцоўскага раёну пачала 5 крымінальных справаў захавання падзяжу 49 асобінаў. А ў Светлагорскім раёне суд пакараў рублём дырэктара і 6 працаўнікоў аграпрадпрыемства, дзе ў ліпені ад знясілення загінулі 12 цялятаў. Это посмотрите, в каждой области, в каждом районе, в каждом колхозе есть такие проблемы. Да, возможно, есть какие-то колхозы, где эти проблемы меньше сказываются, но все равно они есть. А это причин очень много. Это и кадры, это и финансирование. Допустим, те же медикаменты, отсутствие медикаментов, даже финансирование есть, а нет тех медикаментов, которые из-за санкций не поставляются. Да? Каб развязаць праблему з падзяжом быдла, летась Лукашенко прапанаваў забіраць цялятаў з нядбайных гаспадарак і перадаваць туды, дзе іх будуць належным чынам даглядаць. Нужно менять систему полностью и одновременно. Желательно, конечно, чтобы те, кто сейчас работает, не научили новоприбывших к этим всем схематичным движениям. Актуальных лічбаў паморку буйной рагатай жывёлы агулам у краіне ў адкрытых крыніцах няма. Перыядычна статыстыку публікуе камітэт дзяржкантролю. Паводле ведомства за 6 месяцаў сёлета ў Беларусі падохлі 70 000 кароваў. Рэкордным жа быў 2023 год, калі калгасы страцілі 122,5 тысячы асобінаў. Ірына Юр'ева, Белсат.
4000 рублёў за забруджванне навакольнага асяроддзя. Такі штраф прызначылі аднаму з малочных заводаў у Гомельскай вобласці. Правяранне выявіла перавышэнне дапушчальнай канцэнтрацыі забруджвальных рэчываў у сцёкавых водах, што трапілі ў меліярацыйную сістэму. Рагачоўскі малочна-кансервавы камбінат, філіалам якога ёсць Октябрьскі завод, цалкам пакрыў шкоду. Але пазней пракуратура праз суд дамаглася кампенсацыі гэтых сродкаў ад дырэктара філіалу ды інжынера-энергетыка. Суд падтрымаў пазоў у поўным аб'ёме. Ад адміністратыўнай адказнасці паводле артыкулу невыканання правілаў водазабеспячэння кіраўніка філіялу вызвалілі, той абышоўся папярэджаннем. До 400 км на гадзіну. Планы запусціць высокахуткаснае чыгуначнае спалучэнне паміж Менскам і Масквой гучаць усё больш рэалістычна. У схему тэрытарыяльнага планавання ўжо ўнеслі частку трасы да Смаленску, то бок да беларуска-расійскай мяжы. Ідэя належала кіраўніку Крамля, а Лукашенка быў не супраць чарговага інтэграцыйнага кроку. Тут вам і клопат пра пасажыраў і ушчыльненне бізнес-супрацы, але ёсць адзін істотны палітычны момант. Пра гэта Юлія Цяльпук. Пачатковая станцыя Менск, канцавая Масква. У дарозе цэлы дзень або цэлую ноч. Не ў кіламетрах, але ў часе адлегласць паміж сталіцамі Беларусі і Расіі мае зменшыцца. Высокахуткасная чыгуначная магістраль Масква-Менск ужо спраектаваная з расійскага боку. Вядзецца праца з беларускім бокам. Гэта значыць, што ў найбліжэйшыя гады сталіца злучыць электрыфікаваная двухшляхавая чыгуначная лінія для цягнікоў, што перасоўваюцца з хуткасцю 200-400 км на гадзіну. Такую чыгунку будуюць цяпер паміж Масквой і Санкт-Петербургам, анансаваў у сакавіку Уладзімір Путін. В перспективе такие выделенные высокоскоростные маршруты соединят и другие наши регионы, будут способствовать росту туризма и деловой активности. Сярод іншых расійскіх рэгіёнаў у маскоўскім бізнес-праекце пад 4-м нумарам з 5 апынуўся Менск. Калі апусціць дэталь дзяржаўнай прыналежнасці і глядзець у практычны бок, то развіццё камунікацыяў паміж краінамі станоўчы крок, кажа эканамічная аглядальніца. Развитие инфраструктуры всегда хорошо и всегда дорого. Да, есть нынешнее железнодорожное сообщение, но оно такое немножко доисторическое, не подходит, естественно, нынешняя наша железная дорога для высокоскоростных поездов. Там «Ласточка» эта несчастная ездит, но, в общем-то, новая скоростная дорога, ну, почему бы и нет, особенно если за чьи-то деньги, да. Ну, как всегда, все проблемы могут быть в нюансах. За чьи деньги, чего это будет стоить нам. Сёння месца ў плацкартным вагоне цягніка Менск-Масква каштуе 140 рублёў. Квіток на самалёт, найхутчэйшы транспарт, амаль 270 рублёў. За квіток на высокахуткасны цягнік заплоцім удвая больш, чым за звычайнае месца. Звычайны цягнік ідзе да 10 гадзін, а новы дабяжыць за 4. Расійская чыгунка разлічвае, што цягнікамі па ўсіх 5 напрамках будуць карыстацца прынамсі 20 мільёнаў асобаў. Праблема тут хіба ў тым, што вось гэтыя камунікацыі разгортваюцца толькі в адзін бок, бок Расіі, а бок захаду, бок поўначы, бок поўдня, там ўсё зачыняецца. Апроч пасажырскіх зносінаў Расія развівае транзітныя. Менск пераарыентоўваецца на расійскія парты і хоча павялічыць аб'ёмы перавалкі ўгнаенняў і нафтапрадуктаў да 20 мільёнаў тонн на год. Расійская чыгунка абяцае пашырыць транспартныя магчымасці. На разбудоўванне пад беларускія грузы расійская чыгунка выдаткавала больш чым 9 мільярдаў расійскіх рублёў. На мапе беларускага экспартнага маршруту бачым 4 пункты разгрузкі беларускіх вагонаў. Каб грузы траплялі туды хутчэй, пераўзброяць 5 чыгуначных пунктаў. Беларусь транзітная дзяржава, Беларусь у цэнтры еўрапейскага кантынента. Транзітны статус – гэта рэсурс, які добра было б выкарыстоўваць і варта было б выкарыстоўваць пры любым палітычным рэжыме. Але выкарыстоўваць у розных напрамках. Калі маршрут звузіўся да аднаго напрамку, з'явіліся большыя нават у 4 разы кошты лагістыкі. Не выключана, што Беларусь
звязала себе доўгатэрміновымі дамовамі з расійскай чыгункай. Ключевая проблема, да, в том, что мы вроде бы не объединяемся как-то дополнительно, да, но мы слипаемся, сближаемся, и отклеить нас друг от друга будет все сложнее. Пакуль маршрут паміж сталіцамі на ўзроўні праектнай дакументацыі. Ці рушыць ён з гэтага пункту да 2028-га, калі ў дарогу выправіцца хуткасны цягнік з Масквы да Петербургу. Затое, куды шпарчэй паміж краінамі развіваецца інтэграцыя ў інфармацыйнай, вайсковай, адукацыйнай галінах. Юлія Цяльпук, Белсат. Даведацца актуальныя навіны можна і ў нашым тэлеграме. Дзеля гэтага дастаткова навесці камеру тэлефону на QR-код, які вы бачыце на экране, і перайсці па спасылцы. Падпісвайцеся і першымі атрымлівайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашы калегі. Умова. Для вас гэта мае быць бяспечна. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Больш як палова ўсіх зарэгістраваных у Беларусі злачынстваў – махлярства. Статыстыкай за сёлетнія 9 месяцаў падзяліўся Леонид Мельнік, працаўнік управлення лічбавай бяспекі следчага камітэту. Вядомыя і самыя папулярныя схемы падману беларусаў. Гэта каля 40% махлярскіх выпадкаў, звязаныя з продажам тавараў і паслугаў. Больш за 20% падман праз тэлефанаванне пад выглядам банкаўскіх працаўнікоў або праваахоўнікаў. Актыўна працуюць і кіберзлачынцы ў сацыяльных сетках. Самым папулярным стаў Інстаграм. 35% злачынстваў з фэйкавай прапановай тавараў робяць менавіта праз яго. На другім месцы Тэлеграм, затым ідуць Вайбер ды WhatsApp. У следчым камітэце адзначылі таксама і новыя схемы падману беларусаў. Сярод іх інвеставанне ў фінансавыя піраміды ды крыптавалюту. Франшызу крамаў дадому плануюць запусціць беларускія чыноўнікі. Маўляў, тавары айчыннай вытворчасці, што прапаноўвае сетка, нічым не саступаюць еўрапейскім аналагам. Як улады плануюць развіваць айчынны легпрам, даведалася Кацярына Гардзеева. Наше чувство стиля, мне кажется, на генетическом уровне. Все-таки белорусы, мы модные люди, модная нация. Застаться ж беларусам стыльнымі дапамогуць тавары айчыннай вытворчасці. Упэўненая старшыня канцэрна Беллегпрам Тацяна Лугіна. Сваім бачаннем стану беларускага легпрама чыноўніца падзялілася ў эфіры першага інфармацыйнага. Малый бизнес, он и сам индивидуальный, как-то частный, может быть, выплывет. А госструктуру, вот я, по крайней мере, так и вижу, что надо вот так, даже иногда через администрирование, через иногда, как президент говорит, и понуждение, но направлять туда, чтобы все мы были вместе, едины и представлять интересы белорусского легпрома. Направілі ж вырабы айчынных вытворцаў у гандлёвую сетку дадому. Менавіта гэтымі крамамі хатніх тавараў планавалі замяніць Zara Home, Ikea і Юск, што пайшлі з Беларусі. Сёння мультыбрэндавая пляцоўка прапановвае прадукцыю амаль 50 беларускіх марак. Я не лічу, што ўвогуле магчыма, каб Беллегпром паўтарыў Zara Home ці нейкія іншыя крамы, якія існуюць па зусім іншым бізнес-законам. Не хватае добрага менеджменту, не хватае камерцыйнага і эканамічнага падхода к такім праектам, а не падхода так званага дзяржаўнага. Запазычылі з заходніх крамаў не толькі асартымент, але і элементы дызайну гандлёвых залаў. Гэтак святло ў памяшканнях мае быць прыглушаным і мяккім, а колеры інтэр'еру пастэльнымі. Атмасферу утульнасці мусіць падштурхоўваць гандаль, заяўлялі раней чыноўнікі. Аднак патрабаванні да фірмавага стылю пратрымаліся нядоўга. Зараз мы бачым крамы, якія адчыняюцца ўжо ў зусім іншых крамах, у зусім іншых колерах, з іншым стаўленнем. Зверніце на інтэрнэт-старонку крамы дадому, яна зараз не працуе, не адчыняецца. Ні ў мяне, ні з Беларусі. Гэта красамоўна кажа аб стаўленні самого канцэрна Беллегпрам да гэтай працы. Першы магазин сеткі дадому адкрылі з помпаю летась у сталічным Дана-моле. Цяпер жа крамы айчыннай сеткі працуюць і па-за межамі Беларусі. У расійскіх Новасібірску і Екатеринбургу, а таксама ў сталіцы Чачэніі Грозным. Паводле Лугіной, замежныя пакупнікі цэняць якасць беларускіх тавараў. З Расіі пайшло яшчэ больш брэндаў, чым з Беларусі. Таму хоць нешта можа завозіць туды варта. І можа па старой памяці, як і
Малочныя прадукты, гэта карыстаецца папулярнасцю ў іншых краінах былога Савецкага Саюзу, гэта можа нейкая ностальгія. Яшчэ больш пашыраць гандлёвую сетку плануюць праз продаж франшызы. Філіялы канцэпт-стору маюць адчыніцца па ўсёй Беларусі і ў расійскіх гарадах, мільённіках ды 100-тысячніках. У нас стратегически запланировано, значит, до 1 мая следующего года закрыть территорию нашей страны. Вот на сегодняшний день уже 7 магазинов открыто. Але ёсць нюанс. Праца паводле дзяржаўнай франшызы можа стацца непрывабнай для беларускіх прадпрымальнікаў. Калі мы кажам, што беларускія ўлады нешта хочуць прадаваць, а тым больш франшызу, то нічога, акрамя усмешкі, гэта не вызывае, таму што няма прадукту, няма бренду, няма тэхналогій. Ну, амаль нічога няма. Гэта мы бачым на прыкладзе ЦУМа, ГУМа і Універсама Беларусь. У планах уладаў на лета нарасціць колькасць канцэпт-стораў да 24. Прычым да гандлю хочуць прыцягнуць дробных рамесленнікаў. Толькі вось ці пралічыў Беллегпрам магчымасці па забеспячэнні патрэбных аб'ёмаў для буйной франшызы, кіраўніца канцэрну не ўдакладніла. Кацярына Гардзеева, Белсат. Падтрымка незалежных медыяў, прыцягненне рэжыму Лукашэнкі да адказнасці, павышэнне эфектыўнасці санкцыяў і спрыяння беларусам – гэта галоўныя тэмы, што паўсталі падчас афіцыйнага візіту прадстаўнікоў беларускай дэмакратычнай супольнасці ў Канаду. На чале са Светланай Ціхановскай беларускія дэмакраты наведалі Таронта, Атаву, Гэліфакс і Манрэаль. Аліна Скрабунова падрабязней. Санкцыі не панацэя, але яны эфектыўны інструмент паслаблення рэжыму Лукашэнкі, што ў сваю чаргу аслабляе і Пуціна. Гэтак на брыфінгу з амбасадарамі краінаў Еўразвязу у канадскай Атаве заявіла абраная прэзідэнтка Беларусі Светлана Ціхановская. Сімвалічна, што менавіта Канада – адна з самых перадавых краінаў у санкцыйным пытанні. Як падкрэсліў старэйшы дарадца Ціхановскай Франак Вячорка, канадскія ўлады могуць хутка прымаць эканамічныя захады, нават на падставе публікацыяў у СМІ. Там працуе цэлы спецыялізаваны санкцыйны аддзел, ён таксама ўдзельнічаў у стратэгічным дыялогу. Яны выдатна разумеюць нашыя засцярогі, каб не біла па людзях. Ім не трэба гэта тлумачыць, але яны проста не маюць тут літасці з тымі, хто чыняць беззаконня, і тыя, хто дапамагаюць вайне і рэпрэсіям, і тут канадцы на нашым баку. Пра тое, што санкцыі шкодзяць, ускосна пацвердзілі прадстаўнікі міжнароднага ведамства нашай краіны падчас 52-й сесіі Рады прамысловага развіцця ЮНІДА ў Вене. Праўда, што намагаліся надаць гэтаму глобальны кантэкст. Маўляў, эканамічныя абмежаванні замінаюць у барацьбе з голадам у свеце. У падмацаванне словаў разам з ведомствамі Расіі, Кітаю і шэрагу іншых краінаў МЗС Беларусі падпісалася пад адпаведнай заявай. Мы выражаем сур'ёзную занепакоенасць і непрыняцце аднабаковых прымусовых захадаў, бо яны нелегітымныя, неправамерныя, супярэчаць статуту ААН і прынцыпам міжнароднага права. Аднабаковыя прымусовыя захады ёсць грубым умяшаннем у суверэнныя справы іншых дзяржаваў. Пра тое, што санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў, такіх як Беларускалій, спрыяюць голаду ў цэлым свеце, казаў і Лукашенка падчас другой міжнароднай канферэнцыі еўразійскай бяспекі ў Менску пры канцы кастрычніка. Голодает около 750 миллионов человек. Еще почти 3 миллиарда не имеют полноценного питания. Это как называть? При этом страны-экспортеры продовольствия, удобрений, сельхозтехники лишаются по политическим мотивам права поставлять свою продукцию туда, где в ней остро нуждаются. Акрамя санкцыйнага ціску на рэжым Лукашэнкі, прадстаўнікі дэмакратычных сілаў заклікалі канадскі бок і далі падтрымліваць беларусаў. Падтрымка медыяў працягнецца, падтрымка грамадзянскай супольнасці працягнецца, будзе непрызнанне лукашэнкаўскіх выбараў, будзе кампанія за вызваленне палітвязняў. Тыя, хто здзяйсняюць злачынства, будуць трапляць пад санкцыі. Усё, што мы хацелі, чакалі ад Канады, будзе рабіцца, і мы проста выйшлі на новы ўзровень супрацы. Візіт прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў у Канаду адбываецца ў рамках першай стратэгічнай кансультацыі. Паводле вынікаў, міністэрка замежных справаў Канады Мелані Жалі мае падпісаць фінальнае камюніке. Аліна Скрабунова, Белсат. Падвуглічы пратэстоўцаў і гукі страляніны. Лукашенка скончыў свой візіт у Пакістан. Дыктатар правёў закрытую сустрэчу з кіраўніком пакістанскай арміі Асімам Мунірам і прэм'ер-міністрам краіны Шэхбазам Шарыфам.
Апошні запрасіў Лукашэнку на сямейны абед. Кадры з яго паказаў пулдыктатара. Пра іншыя міжнародныя падзеі ў нашым дайджэсце. На вуліцах Исламабаду трываюць масавыя пратэсты. Удзельнікі акцыю патрабуюць вызвалення з турмы былога прэм'ера Пакістану Імрана Хана, а таксама датэрміновых выбараў. У хадзе сутычак з паліцыяй, сотні затрыманых і прынамсі 8 забітых. У краіне ёсць праблемы з сувяззю праз блакаванне ўрадам інтэрнэту. Апазіцыйная партыя «Рух за справядлівасць» заклікала ўдзельнікаў спыніць пратэст праз жорсткую рэакцыю ўраду. 60-дзённае замірэнне паміж Ізраілем і Хізбулой пачало дзеяць у Ліване. Згодна з дамоўленасці бакі мусяць спыніць узаемныя ўдары і дамантаваць ваенныя пазіцыі. Таксама Цагаль мусіць вывесці свае войскі з паўднёвага Лівану, а Хізбула пакінуць памежныя рэгіёны. Плануецца, што вызваленыя тэрыторыі паступова пяройдуць пад кантроль ліванскай арміі. Туды ўжо пачалі вяртацца мясцовыя жыхары. Так, дзякуй Богу, я, вядома, шчаслівая. Мы вяртаемся ў родны горад, на сваю зямлю. Мы вельмі шчаслівыя і ганарымся тым, што вяртаемся ў родны горад. Дом майго брата быў разбураны, дом майго сына быў разбураны. І дзякуй Богу, што я прыйшла пешшу, каб прыняць удзел у святкаванні. Дзякуй Богу. Божа, абарані супраціў. Канфлікт паміж Ізраілем і Хізбулой доўжыўся больш за год. Прычынай эскалацыі стаў напад ліванскіх баевікоў на Ізраіль 7 кастрычніка. Ад 60 до 100 тысяч украінскіх вайскоўцаў маглі загінуць з пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Каля 400 тысяч жаўнераў маглі быць параненыя. Такія звесткі дае выданне «Экономіст» са спасылкай на заходнюю выведку. Працягваюцца абстрэлы Украіны. Гэтак расійскія вайскоўцы атакавалі Кіеў беспілотнікамі. Аднак дроны ўдалося збіць, што, праўда, не дазволіла пазбегчы ахвяраў. Ад падзення аскепкаў на аб'ект нежылой інфраструктуры пацярпелі 2 асобаў. Адную з іх шпіталізавалі. Напярэдадні Украіна паказала аскепкі балістычнай ракеты «Арешнік», якой Расія нанесла ўдар па Дняпры. Паводле агенцтва «Ройтер» снарад меў некалькі боегаловак, аднак быў без выбуховага рэчыва. Таму наступствы ўдару мінімальныя. Расія можа мець датычнасць да падзення грузавога самалёта ў Вільні. Такую думку агучыў генеральны інспектор Бундесверу Карстен Бруер у эфіры тэлекампаніі АРД. На думку вайскоўцаў, такім чынам Пуцін выпрабоўваў, як далёка можа зайсці ў эскалацыі з Захадам. Грузавы самалёт авіякампаніі Swift Air пры заходзе на пасадку разбіўся каля жылога дома ў Вільні 25 лістапада. Ён не даляцеў да пасадачнай паласы некалькі кіламетраў. У выніку трагедыі загінуў іспанскі пілот. Яшчэ 3 асобы, што былі на борце, атрымалі раненні. Наступным прэзідэнтам Грузіі можа стаць былы футбаліст. Кіраўнічая партыя «Грузінская мара» вылучыла свайго кандыдата на гэты пост – 53-гадовага Міхаэла Кавалішвілі. Мужчына шмат гадоў гуляў за зборную Грузіі, клубы Расіі і Швейцарыі. А ў 2016-м абраўся ў грузінскі парламент. Сёлета дэпутат перайшоў у партыю «Сіла народу», якая ёсць сатэлітэтам грузінскай мары і вызначаецца антызаходнімі заявамі. Сярод іншага, менавіта гэтая партыя ўнесла ў парламент законапраект пра так званых іншаагентаў. Ён уступіў у моц 1 жніўня, што выклікала масавыя пратэсты ў краіне. Не фашизму, не войне, не Джорджеску. Такі лозунг гэтымі днямі гучыць на вуліцах Румыніі. У краіне выбухнулі пратэсты на фоне прэзідэнцкіх выбараў, у першым туры якіх перамог ультраправы папуліст Кэлін Джорджеску. Ён набраў 23% галасоў, абышоўшы кандыдата ад лібералу Элену Ласконі і дзейнага прэм'ера Марчэла Чалаку. Джорджеску выступае супраць залежнасці Румыніі ад еўразвязу, крытыкуе чалецтва краіны ў НАТО, а таксама вайсковую дапамогу Украіне ад ЗША. Другі тур выбараў назначаны на 8 снежня. Настя Печенькова, Белсат. Монашкі з Менскага Свята-Елісаветінскага манастыра, якія вядомы ў сваім падтрыманні расійскай агрэсіі супраць Украіны, зноў едуць на захад. Гэтым разам у Бельгію. Як стала вядома Белсату, у снежні яны паўдзельнічаюць у калядных кірмашах у 3 цэрквах. Падрабязна пра тое, як монахі не збіраюць грошы ў дапамогу расійскім жаўнерам, мы распавядалі ў праграме «Тыдзень». Прапануем вашай увазе ўрывак. Цалкам жа расследаванне можна паглядзець у выданні за 15 верасня на нашым YouTube-канале.
Сёстры ў добраахвотніцах і браты ў ваярах на баку краіны-акупанта. Гэта частка манастырскай нармальнасці, якую духоўнік установы пратэерэй Андрэй Лемяшонак прапагандуе з 2014 года. Тады ён цешыўся анексіі Крыму Расіяй. Цяпер агітуе і ваяваць. У нас в подворье там пошел один брат воевать. Так он так, понимаете, так он сказал вообще как-то по-блаженному. Он так рвался, понимаете. Он говорит, ну я и годик повоюю, а потом меня, наверное, убьют, но вы отпойте меня. И говорит, чтобы обязательно были матушки. И так он это сказал, понимаете, красиво. Ну, разве можно победить таких людей? Кіраўніцтва Свята-Елісаветінскага манастыра называе Уладзіміра Пуціна пасланнікам Бога і увасабленнем дабрыні. Таму апроч Усявышняга і яго святых, служкі манастыра праслаўляюць ідэі рускага міра. Яскравы прыклад – 2 гады запар хрэсны ход на дзень перамогі пад георгіеўскай стужкай і з расійскім трыкалорам. Менскія манашкі дапамагаюць забіваць. Загаловак да аднаго з дзясяткаў артыкулаў групы «Хрысціянская візія», што архівуе фота і відэадоказы удзелу Свята-Елізаветінскага манастыра ў падтрыманні вайны, а не толькі мірных жыхароў Донбасу. У справу 7, скарочаная назва манастыра, трапляюць і доказы незаконнага збору работнікамі манастыра грошай на медыкаменты, броні, камізэлькі, каскі і нават квадрацыклы для расійскіх жаўнераў. Мы ж гэта робім у тым ліку для нашых заходніх партнёраў, калегаў, братоў і сёстраў, царкоўных арганізацый. Запыт вельмі вялікі ёсць на тое, каб былі падставы адмаўляцца ад супрацы з манастыром, і для гэтага мы ім дапамагаем, таму што, ведаеце, версіі на замежных мовах, калі вы зойдзеце на старонкі манастыра на ангельскай, нямецкай, французскай мовах, вы там пабачыце зусім іншую карціну. Там ніякага Донбаса няма. Праваабарончая супольнасць прызнала затрыманага лукашэнкаўскім рэжымам Васіля Верамейчыка палітычным вязнем. І акурат сёння ў падтрыманні былога байца палка Каліноўскага пад будынкам літоўскага сейму ў Вільні прадстаўнікі беларускай дыяспары разам з літоўскімі дэпутатамі правялі акцыю. Удзельнікі мітынгу звярнуліся да ўлады краіны з просьбай судзейнічаць вызваленню Васіля Верамейчыка, а таксама паспрыяць найхутчэйшаму ўладкаванню справы легалізацыі беларусаў. Падрабязней у наступным матэрыяле. Самае галоўнае, што трэба да таго, каб кейсаў таких, як у Васіля Верамейчыка, больш не было. Бачу, што міжнародная супольнасць не ведае пра гэту праблему, і да гэтага моманта яе ніхто не даносіў так, як трэба даносіць. Нам, беларусам, нашым прадстаўнікам, у тым ліку і мяне, я ставлю перад сабой таксама гэту задачу, тлумачыць гуманітарны кейс ветэранаў іх сямей, тлумачыць, хто мы такія, тлумачыць нашу матывацыю, бо нас не ведаюць, саму нас баяцца. Я бачу так. Новый министр внутренних дел, может, пересмотрит эти формуляры бюрократские, которые просто записаны. Если человек работал в какой-то структуре, он сразу зачисляется врагом демократии. Ну, так не должно быть. Надо смотреть более шире на проблемы, с которыми сталкиваются люди, и почему они не в своей стране, а здесь. Потому что там режим, который преследует их. В 2022 году мне пришлось бежать из Беларуси из-за того, что к нам домой начали приходить с милиции. То есть мы перебежали нелегально границу и попали в Литву. С 2022 я подалась на политическое убежище, и у меня уже несколько отказов. В марте этого года у меня был очередной отказ с условием, что мне нужно было депортация в Беларусь. Мы подали в высший суд на обжалование. Сейчас ждем, когда уже назначат нам решение. И опять же, меня могут в любой момент также депортировать. Литва займае першае месца сярод краін Еўразвязу, супраць якой жыхары гэтай дзяржавы звяртаюцца ў Еўрапейскі суд па правах чалавека. То бок, хацелася б, каб ўсё ж таки гэта змянілася і правы чалавека паважалі у Літве і не парушалі іх. Информацию по которым мы получаем от белорусских правозащитников и людей, которые пишут в офис.
27 лістапада беларусы ва ўсім свеце адзначаюць нацыянальнае свята – Дзень герояў. 104 гады таму ў гэты дзень нашыя продкі распачалі збройную барацьбу супраць савецкай улады, што атрымала назву «Слуцкі збройны чын». Крыху больш за месяц яны вялі баявыя дзеянні супраць значна мацнейшага ворага. Узгадаем герояў, што змагаліся за незалежнасць нашай краіны. 27 лістапада этот суд, калі селяне слуцкого павета падняліся насуперак всему практычна ўсім за незалежную Беларусь, за Беларускую народную рэспубліку, за тое, каб улада Беларусі належала беларусам. Беларускай народнай рэспубліцы у сілу шэрагу абставін не атрымалася стварыць эфектыўную армію, але гэта быў такі досвед вайсковага змагання за гэтай ідэалы, і гэта сапраўды тое, што ўвайшло такімі скрыжалямі у гісторыю беларускага нацыянальнага руху. Подзвіг слуцкіх селянаў ён дазваляе беларусам хаця бы дома і нават в турэмных камерах адчуць себя вольнымі еўрапейскімі людзьмі. Владимир Путин збіраецца наведаць Менск 6 снежня. Што скіроўвае гаспадара Крамля ў Беларусь? Патрэба падтрымаць Лукашэнку перад выбарамі, паглыбленне інтэграцыі Беларусі і Расіі. Пра гэта, сярод іншага, глядзіце размову ў праграме «Белсад-Зум» ужо праз імгненне. У аб'ектыве на сёння ўся інфармацыя. Зычу спадарству добрага вечара. Да сустрэчаў.